Не менш за 15 тысяч гектараў льну неабходна пасеяць сёлета ў Віцебскай вобласці. І зрабіць гэта своечасова і якасна. Толькі тады можна будзе забяспечыць поўную загрузку вытворчых магутнасцяў ільнозаводаў і эфектыўнасць ільнаводчай галіны ў цэлым. Пра гэта гаварылі на пасяджэнні аблвыканкама. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Льнаводчая галіна Віцебскай вобласці мае патрэбу ў сур'ёзнай мадэрнізацыі. Мірыцца з тым становішчам спраў, якое склалася па выніках мінулага года, нельга. Дырэктар прадпрыемства «Віцебскабллён» Таццяна Ярома адзначыла, што пры такой загрузцы льнозаводаў, а летась іх магутнасці былі задзейнічаны менш чым напалову, льнаводчая галіна ніколі не будзе працаваць эфектыўна. Если мы сегодня не изменим положение дел в отрасли, то отрасль назад отчета уже нет. Окончательно можно многие заводы закрывать, в том числе Ашанский документ. Шмат нараканняў выказвалася ў адрас кіраўнікоў на месцах, якія не надаюць гэтай культуры належнай увагі. Між тым, як сцвярджаюць спецыялісты, пры ўраджайнасці льнотрасты больш за 3000 гектара і нумарам вышэй за адзінку апрацоўваць лён рэнтабельна. Доўгае валакно ў цане. Летась патрэбы ў ім Аршанскага льнокамбіната былі забяспечаны толькі на 60%. Большую частку 700 тонн адгрузіў Дубровінскі льнозавод, які з'яўляецца лідарам у вобласці па вырошчванні і апрацоўцы лёну. Пасяўныя плошчы ў рэгіёне складаюць усяго 2700 гектараў. Кіраўнікам раёнаў, на тэрыторыі якіх размешчаны льнозаводы, даручана сёлета павялічыць плошчы пад гэтую культуру. 15 тысяч гектаров расписать, исходя из загрузки каждого завода. Это первое. Из технической возможности льнозаводов, с учетом той техники, которую мы закупаем, и дальше посмотреть уже применительно конкретном хозяйстве. Если льнозаводы не в состоянии обеспечить вовремя и качественно посеять, значит, надо определить тогда те хозяйства, которые будут заниматься льном. Вырашана стымуляваць гаспадаркі, якія будуць займацца вырошчваннем і апрацоўкай лёну. З бюджэту выдзяляюцца сродкі на набыццё паліва, мінеральных тукаў і сродкаў аховы раслін. В текущем году область выделяет на развитие льноводческой отрасли 50 миллиардов старых земель. Обеспечивает на заводы, на закупку семян, удобрений, топлива. Но сеющие хозяйства, считаю, должны сеять лен, особенно в тех районах, где не загружены производственной мощности на заводах. Поставский район, Миорский район, Шенковича надо сеять сегодня больше. Сёлета таксама за сродкі абласнога бюджэту плануецца закупіць 172 адзінкі глебаапрацоўчай і льноўборачнай тэхнікі. Усё гэта будзе садзейнічаць павышэнню культуры вырошчвання лёну і выкананні тэхналогій яго апрацоўкі. Інна Кірыенкава, Олег Чарняк, навіны Віцебск.